Хлеб і віно. Катэхеза ксяндза Андрэя Лысага пра святую імшу. Хвала Христу! Вельмі сардэчна вітаю ўсіх слухачоў Радыё Марыя, таксама ўсіх, хто злучаецца з намі, праглядаючы YouTube-канал. Дзякую вам за тое, што знаходзіце час, каб быць разам з намі, каб слухаць гэтыя катэхезы, каб паглыбляць свае рэлігійныя веды, а праз гэта таксама глыбей перажываць кожную Еўхарыстыю. Як заўсёды на пачатку запрашаю да супольнай малітвы, памолімся і просім Божага Духа, каб напаўняў нашыя сэрцы. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Просім Цябе, Духу Божы, Духу праўды і любові, прыйдзі да нас, будзь з намі. Дай нам адчуць Тваю прысутнасць, Тваю лёгкасць, дабрыню, каб мы сапраўды, як дзеці, умелі звяртацца да нашага Айца праз Езуса Хрыста і праслаўляць Яго веліч і любоў у кожнай Еўхарыстыі. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Дзякую вам за супольную малітву. Запрашаю паслухаць наступную чарговую катэхезу. Сёння, так як мы ўжо запавядалі, будзем размаўляць і разважаць пра эўхарыстычныя малітвы з удзелам дзяцей. На пачатку цытата з апостальскага ліста святога Яна Павла II «Dies Domini» пра святкаванне нядзелі. Святы папа піша так. Нельга забывацца пра тое, што ў першую чаргу бацькі павінны выхоўваць сваіх дзяцей да ўдзелу ў нядзельнай імшы, карыстаючыся дапамогай катэхетаў, якія павінны клапаціцца аб тым, каб падрыхтоўка да ўдзелу ў імшы была часткаю праграмы выхавання дзяцей, даручаных іх апецы. Яны таксама павінны растлумачаць дзецям абавязковы характар і галоўныя падставы гэтай запаведзі. Калі абставіны дазваляюць, гэтаму таксама могуць садзейнічаюць розныя формы імшы з удзелам дзяцей, згодна з літургічнымі нормамі. Канец цытаты. Менавіта так, як заахвочвае святы Айцец, бацькі, катэхеты, але таксама сама літургія, яна ўжо прадбачыла ці прадбачвае магчымасць, каб удзел у літургіі наймалодшых ён быў звязаны з іх глыбейшым перажыццем. У часах, некалькі слоў гісторыі на пачатку, у часах пасля Другога Ватыканскага сабору, у наступстве роздуму над яго дакументамі, дайшло таксама да такой рэфлексіі, роздуму на тэму удзелу наймалодшых у літургіі. Літургія павінна быць ужо бліжэй да людзей, больш зразумелай, ператлумачана на родныя мовы, для дарослых, перш за ўсё, але потым вось такі роздум, а што ж з дзеткамі. Можна задаць пытанне, чаму раней не было такога роздуму і чаму раней не дайшло да стварэння эўхарыстычнай малітвы для дзяцей. Да гэтай пары можна сказаць, што не было як такой тэалогіі дзіцяці. Да дзяцінства адносіліся як да часу пераходу да этапу даросласці, да дарослага жыцця, таму і не было такого сур'ёзнага пераходу, пакуль што дзіця вырасце, а калі вырасце, тады ўжо будзе глыбей прынимаць удзел у святой літургіі. Дзіця гэта быў своеасаблівы дадатак да жыцця дарослых, таму і не трэба было такога падыходу і сур'ёзных адносін. Адкрытасць на біблійныя тэксты, якімі напоўнена навучанне Другога Ватыканскага сабору, дазволіла распачаць менавіта такі тэалагічны роздум на тэму таксама дзяцей, дзяцінства, дзіцяці. У гэтай рэфлексіі вельмі важнае месца занялі факты, звязаныя з жыццём
і, вядома, дзяцінствам Езуса Хрыста. Перш за ўсё, уцелаўленне Божага Слова, таксама аб'яўленне валадарства Божага дзецям. На гэта падкрэслівае Езус Хрыстус: калі не станеце як дзеці, не ўвойдзеце ў гэтае Божае валадарства. Ну і тыя моманты, которые вельмі канкрэтна паказваюць адносіны Езуса Хрыста да дзетак, калі ён браў іх, прытуляў, благаславіў і ставіў іх як прыклад прыняцця Божага валадарства, гэта значыць даверу Пану Богу. Усё гэта разам справіла тое, што гэты роздум багаслоўскі ён развіваўся, і важным момантам змены погляду ў касцёле на гэтую тэму, а таксама на тэму удзелу наймалодшых у літургіі касцёла, было таксама апублікаванне 1 лістапада 1973 году такога дакументу аб імшах з удзелам дзяцей. Гэты дакумент апрацавала міжнародная камісія, якая складалася з 49 экспертаў. Там былі багасловы, псіхолагі і педагогі. Папа Павел VI даў таксама распараджэнне, каб прыгатаваць некалькі спецыяльных эўхарыстычных малітваў у імшах з удзелам дзяцей. І група літургістаў апрацавала і прыгатавала на пачатку аж 38 праектаў малітваў, якія наплывалі ў Рым, у кангрэгацыю Божага культу з розных краін свету. І плёнам працы гэтай камісіі былі 3 эўхарыстычныя малітвы. Яны былі апублікаваныя год пазней, 1 лістапада 1974 году. І яны такія былі пададзеныя як эксперыментальныя на 3 гады. І гэтыя малітвы былі апублікаваныя, канешне ж, на лацінскай мове, а потым кожны эпіскапат, который хацеў скарыстаць, павінен быў ператлумачыць, камісія павінна была ператлумачыць на родную мову. Гэтае тлумачэнне было зацверджана Рымам, і тады можна было карыстацца ўжо у сваіх дыяцэзіях, у сваіх касцёлах. І сапраўды іх лёс быў падобны да таго, што мы казалі падчас мінулай катэхезы, калі разважалі пра эўхарыстычныя малітвы, пра паяднанні. Канферэнцыі біскупаў маглі на пачатку выбраць толькі адну з іх. Іх было 3, маглі выбраць адну. Але аднак пазней у адказ на такое абмежаванне, а з іншага боку запатрабаванне, апостальская сталіца у паасобных выпадках давала дазвол на выкарыстанне больш чым адной малітвы. І пасля зацверджання тлумачэння народныя мовы аж 2 разы прадаўжалі дазвол на іх выкарыстанне ў 1977 і 1980 годзе. Потым гэтыя малітвы яны увайшлі ў кожны імшал, і іх можна знайсці таксама ў нашым імшале перакладзеным на беларускую мову. Нягледзячы на тое, што эўхарыстычныя малітвы маюць падобную будову, падобную структуру, як і іншыя, то кожная з іх мае нешта своеасаблівае. Прыгадаю яшчэ раз, эўхарыстычныя малітвы з удзелам дзяцей, іх маем 3. Дазвольце, што адну так больш падрабязна прааналізую разам з вамі, альбо лепей сказаць, акунёмся ў змест гэтай малітвы, а пра 2 астатнія толькі так некалькі слоў скажу. Першая эўхарыстычная малітва з удзелам дзяцей мае, можна сказаць, такі падтытул, назву «Бог наш Айцец». Вельмі характэрна гэтая малітва, словы гэтай малітвы выказваюць Божыя справы, і яны паказваюць гэтыя Божыя справы менавіта моваю дзіцяці, моваю, якую дзіця прымае, разумее. Захаваўся дыялог перад прэфацыяй «Пан з вамі, з духам тваім у гору сэрцы, узносім іх да Пана» і гэтак далей. Словы кансакрацыі і таксама праслаўлення праз Хрыста з Хрыстом і ў Хрысце напрыканцы. Аднак іншыя часткі, яны вельмі асаблівыя
пададзеныя для выкарыстання і зразумення у імшах святых з удзелам дзяцей. Каб дзеці маглі прымаць удзел у малітве больш актыўна, таксама паявілася некалькі акламацый. Гэта дадатковых такіх выказванняў, которые дзеці паўтараюць падчас гэтай эўхарыстычнай малітвы. Першая малітва эўхарыстычная з удзелам дзяцей, яна асабліва пажаданая яе выкарыстоўваць для малодшых дзяцей, наймалодшых, якія распачынаюць свой удзел у эўхарыстыі. Яна мае прэфацыю, якая падзеленая на 3 часткі. І гэтыя 3 часткі падзелены такой акламацыяй, заклікам, калі можна паўтараць словы «Табе хвала навекі». Гэтыя словы паўтараюць усе удзельнікі літургіі. На першым месцы падчас гэтай прэфацыі супольнасць, якая моліцца, праслаўляе Бога ў стварэннях, якія з'яўляюцца сведкамі Божай любові і дабрыні. Гэтыя тэксты сапраўды вельмі прыгожыя, дазвольце таксама я іх буду цытаваць, каб мы зразумелі, паслухалі іх, бо можа рэдка, вельмі рэдка, можа хтосьці ніколі яшчэ не быў на такой імшы, дзе ужывалася эўхарыстычная малітва з удзелам дзяцей. Яшчэ раз, на першым месцы праслаўленне Бога у тых справах, у стварэннях, якія з'яўляюцца сведкамі Божай дабрыні, і яны, менавіта яны, спазіраючы на свет гэты, заклікаюць да ўдзячнасці Богу. Молімся так, цытую. «Божа наш добры Ойча, Ты сабраў нас, і мы стаім тут перад Табою, каб Цябе праслаўляць і выказаць Табе нашую падзяку і нашае захапленне. Хвала Табе за ўвесь гэты прыгожы свет і за радасць, якою ты напаўняеш нашыя сэрцы. Хвала Табе за сонейка, якое нам свеціць, і за словы, якія асвятляюць наш розум. Хвала Табе за зямлю і за людзей, якія жывуць на ёй, а таксама за жыццё, якое Ты нам падараваў». Гэта сапраўды тэкст эўхарыстычнай малітвы з удзелам дзяцей. Паглядзіце, як ён прыгожа прыгатаваны і сапраўды аж так льецца у дзіцячыя сэрцы. У другой частцы прэфацыі супольнасць на эўхарыстыі праслаўляе Бога Айца і дзякуе за Божага Сына, за Езуса Хрыста, які калісьці прыйшоў на зямлю, каб аб'явіць Божую любоў да хворых, грэшнікаў і таксама да дзетак. Молімся падчас гэтай часткі менавіта такімі словамі. Зноў ж цытата. «Ойча, Ты заўсёды памятаеш пра людзей і ніколі нас не пакідаеш. Ты паслаў нам свайго ўмілаванага Сына, Езуса, які прыйшоў, каб усіх нас збавіць. Ён аздараўляў хворых, прабачаў грэшнікаў, браў на рукі дзяцей і благаславіў іх, і ўсім паказваў тваю айцоўскую любоў». Апошняя частка прэфацыі ў словах цэлебранта падкрэсліваецца тое, што наша падзяка плыве быццам такая вялікая рака, і увесь Божы народ злучаецца у адным праслаўленні, у адным гімне праслаўлення велічы Пана Бога па ўсёй зямлі. З ўсім касцёлам, з папам, з біскупамі, святарамі, але таксама з тымі найбліжэйшымі для дзетак, гэта значыць з бацькамі, прысутнымі на эўхарыстыі. Гэта наша падзяка злучаецца нават з гімнам касцёла ў небе. І молімся такімі словамі. Найласкавейшы Ойча, не толькі мы праслаўляем Цябе, але ва ўсім свеце Цябе праслаўляе Твой святы народ. Пасля гэтых слоў прэфацыі, як заўсёды наступае спеў «Святы, святы, святы», а пасля яго вельмі кароткі такі уступ. У ім гаворыцца між іншым так. «Святы Ойча, мы жадаем падзякаваць Табе і таму ахвяруем хлеб і віно, якія ад Цябе атрымалі». Чарговы элемент малітвы – гэта эпіклеза, просьба аб дзеянні Духа Святога над хлебам і віном. «Учыні, каб моцаю Духа Святога сталіся яны, хлеб і віно,
целам і крывёю Езуса Хрыста, твайго умілаванага сына. І потым наступаюць ужо без большых зменаў тэксты, перамяненне, так як у астатніх малітвах эўхарыстычных яны нязменныя, вымаўляюцца з вялікай павагаю, паднімаючы, паказваючы эўхарыстычныя постаці. Вось пасля кансакрацыі перасунута акламацыя падчас тых звычайных, добра нам знаных эўхарыстычных малітваў, калі наступае ўжо перамяненне віна у кроў Хрыста, святар ставіць келіх на алтар, потым прыкленквае і гаворыць словы «Гэта вялікая таямніца веры». Напрыклад, тут у малітве эўхарыстычнай для дзетак няма такога. Гэта акламацыя, яна перасунута ў іншае месца, на яе месца змешчана анамнеза, гэта значыць прыпамінанне, якое паказвае менавіта якім чынам гэтыя дзеянні святара злучаюцца з дзеяннямі Хрыста. Гэта таксама вельмі важны катэхетычны момант, который паказвае, што тое, што робіць святар, гэта чыніць Хрыстус, што менавіта ад імя у імя Хрыста гэтыя дзеянні выконвае святар, таму што Хрыстус так нам наказаў. І молімся такімі словамі. У святой імшы мы з пашанай здзяйсняем тое, што Езус Хрыстус даручыў нам рабіць. І ахвяруем табе, Божа Ойча, хлеб жыцця і келіх збаўлення, абвяшчаючы смерць і ўваскрасенне твайго сына. Вельмі простыя, але вельмі глыбокія словы. Яны адлюстроўваюць тыя праўды веры, якія здзяйсняюцца падчас кожнай эўхарыстыі. Смерць і ўваскрасенне Езуса Хрыста дзеля нас, дзеля нашага збаўлення. Далей ідзем у заступніцкіх малітвах. На першым месцы чуем просьбу аб удзеле вернікаў у святой камуні. Трэба звярнуць увагу, што малітва эўхарыстычная, яна скіраваная да дзетак, которые яшчэ рыхтуюцца да прыняцця святой камуні. Але гэтая думка, гэтае імкненне ўжо падчас кожнай эўхарыстыі ўжо ў іх распальваецца. Менавіта заклікам, голасам касцёла. Яны таксама павінны мець свядомасць, што яшчэ не прыгатаваныя, каб поўным чынам прыняць Езуса Хрыста. Гэта будуць рабіць дарослыя. Для іх прыйдзе час, цяпер яны яшчэ рыхтуюцца, але літургія касцёла іх таксама уводзіць у гэтую камуню. Паказвае, што сэнсам удзелу эўхарыстыі з'яўляецца камунія, злучэнне з Езусам Хрыстом, прыняцце яго найсвяцейшага цела. Молімся такімі словамі, гэта чарговая цытата. Ойча, ты нас вельмі моцна любіш. Дазволь жа нам падысці да твайго стала і спашлі нам Святога Духа, каб мы пабожна прынялі цела і кроў твайго сына і сталі адным сэрцам і адной душой. Гэтым чынам таксама паказвае еднасць супольнасці. Камунія з Богам яднае нас у камуніі супольнасці тых усіх вернікаў, которые прынимаюць удзел у эўхарыстыі, у гэтым канкрэтным касцёле парафіяльным, але таксама шырэй па ўсім свеце ўсіх, хто злучаецца з Езусам Хрыстом, сталі адным целам і адной душою. У гэтых далей заступніцкіх малітвах на другім месцы пастаўлена просьба за жывых і за памерлых. Молімся так. Пане, ты ніколі пра нікога не забываешся. І мы молімся да цябе за тых, каго любім, за бацькоў, за братоў і сясцёр, за сяброў, а таксама за тых, хто ў спакоі адышоў з гэтага свету. Вельмі прыгожая малітва, которую можна і трэба выкарыстоўваць не толькі падчас эўхарыстыі, гэта ж таксама можа быць зместам малітвы дзіцячай ці разам са сваімі дзецьмі раніцай ці вечарам, калі мы сваім позіркам духоўным сэрцам ахопліваем тых, каго мы любім, бацькоў, братоў, сясцёр, сяброў,
Гэта тых, которых мы бачым, з которымі кожны дзень спатыкаемся і которым хочам таксама ахвяраваць дар сваёй малітвы. Успамінаем таксама тых, хто адышоў з гэтага свету. Гэта таксама вялікая праўда і катэхеза для дзетак аб тым, што нашыя блізкія памерлыя, яны цяпер разам з намі. Мы за іх молімся, а яны ўжо таксама злучаюцца з намі, не будучы на гэтым свеце, але духоўна, калі цяпер блізка з Панам Богам. І на апошнім месяцы, падчас гэтых малітваў заступніцкіх, сабраныя на Еўхарыстыі вернікі паступова пашыраюць поле свайго бачання і просяць за найбольш пакрыўджаных, за ўсіх хрысціянаў і, нарэшце, за ўсіх людзей на свеце. Гэтая трэцяя частка малітвы заступніцкай гучыць так. Памятай пра ўсіх, хто пакутуе ад гора і смуткуе, пра ўсю вялікую сям'ю, якая складаецца з тых, хто верыць у Хрыста, і пра ўсіх людзей ва ўсім свеце. Вельмі таксама канкрэтная катэхетычная справа, которая уражлівая. Кожны, хто прынимае Езуса Хрыста, не прынимае яго для сябе. Гэта Хрыста і гэтую любоў трэба занесці, падзяліцца тым, хто гэтага патрабуе. Гэта сапраўды вельмі прыгожая катэхеза для дзетак, которую варта потым дзесьці там ужо пасля святой імшы, вяртаючыся дадому, паўтарыць, прыгадаць, альбо можна вельмі канкрэтна так глыбока яе змесціць, падаць і у канкрэтных сітуацыях вельмі канкрэтна яе прымяніць. Трэба ў гэтым месцы прыгадаць, што можна заўважыць змены у заступніцкіх малітвах. Падчас просьбы за памерлых, так як у іншых малітвах еўхарыстычных, няма ўспаміну пра найсвяцейшую Панну Марыю, пра апосталаў, пра святых і анёлаў. Бо гэты ўспамін, ён быў перанесены ў трэцюю частку прэфацыі. Менавіта тады успамінаецца найсвяцейшая Панна Марыя, апосталы, святыя і анёлы. Таксама не ўзгадваецца пра папу, біскупа і святароў, бо гэта таксама было перанесена ў тую частку прэфацыі, пра которую мы ўжо размаўлялі. У апошніх словах еўхарыстычная малітва вяртаецца да матыву праслаўлення і падзякі. Цэлебрант наступнымі словамі уводзіць да даксалогіі, да праслаўлення Бога, Айца праз Хрыста з Хрыстом і Хрысце ў Духу Святым. Моліцца такімі словамі. Божа, калі мы бачым тое, што Ты зрабіў для нас праз Езуса Хрыста, Твайго Сына, то зноў і зноў з радасцю Цябе праслаўляем. Падтрымліваецца гэты дух удзячнасці і праслаўлення добрага Бога. Яшчэ раз звяртаю увагу, што сапраўды вельмі прыгожыя тэксты. Яны не дзяцінныя, не дзіцячыя, яны для дзяцей, яны вельмі багатыя зместам. Але сапраўды, як гэта бачна, камісія пастаралася, каб так былі яны сфармуляваныя і пададзеныя, каб заходзілі глыбока ў дзіцячыя сэрцы. І яшчэ, як я казаў, узгадаю пра астатнія дзве еўхарыстычныя малітвы, которые можна ужываць з удзелам дзяцей. Гэтую другую еўхарыстычную малітву, прадбачаную ў імшах з удзелам дзяцей, пранікае думка, можна сказаць таксама падтытул такі «Бог нас любіць». Да дзяцей вельмі проста прамаўляць пра любоў. І гэта таксама думка, якая напаўняе гэтую еўхарыстычную малітву. Чаму так? Бо дзеці найчасцей узрастаюць у асяроддзі, у сем'ях і выхоўваюць іх любячыя бацькі, маюць брацікаў, сястрычак, і таксама дзіцячы садочак ці школа – гэта тое месца, дзе гэтая любоў так вельмі моцна адчуваецца. Гаворым найчасцей так бывае, канешне, здараюцца розныя сітуацыі. І дзіця чуе гэтую любоў. Сэнсам еўхарыстычнай малітвы, гэтай другой «Бог нас любіць», з'яўляецца, каб паказаць, што Бог з'яўляецца, которага мы не бачым, ён таксама з'яўляецца крыніцай любові.
лёгка, лягчэй, прасцей зразумець любоў таты ці мамы, браціка, сястрычкі, настаўніка добрага. Бо гэта канкрэтныя словы, гэта канкрэтныя жэсты, пяшчота, дабрыня, як зразумець любоў Бога, которага мы не бачым. І менавіта гэта быў сэнс эўхарыстычнай малітвы «Бог нас любіць», каб паказаць, як Бог нас любіць. Менавіта ў справе у свеце, праз розныя стварэнні, которые Бог нам дае, праз надвор'е, таксама праз нашыя добрыя пачуцці, і, канешне ж, перш за ўсё, праз свайго сына, нашага Пана Езуса Хрыста. Дзеці не маюць яшчэ расчаравання светам, расчаравання любоўю без узаемнасці, як гэта вельмі часта маюць дарослыя. І таму лягчэй ім гэта зразумець. Праз аналогію. Калі маюць гэтае асяроддзе любячых бацькоў, то гэты вобраз Бога Айца, Божай любові як матчынай любові, ён сапраўды вельмі прыкметны, вельмі добры і напаўняе дзіцячыя сэрцы. Тэксты гэтай малітвы дазваляюць звярнуць асаблівую увагу на любоў Бога. І сказана таксама ў гэтых тэкстах, мы ўжо не будзем іх падрабязна аналізаваць, што найбольшым праявай з'яўляецца Езус Хрыстус. І любоў Бога мы прынімаем тады, калі прынімаем святую камунію. Апошняя яшчэ адна, трэцяя эўхарыстычная малітва у імшах з удзелам дзяцей, яна прадугледжана ўжо для старэйшых дзяцей і для моладзі. Яна называецца «Дзякуем табе, Божа». Гэта не называецца, можна сказаць, мае такі падтытул. Характэрнай рысай для яе з'яўляецца такі эмбалізм у згаданні ў трох месцах, у прэфацыі, у месцы пасля таго, як спяваем «Святы, святы, святы», і таксама перад прыняццем святой камуніі, калі просім Духа Святога, каб напаўняў нашыя сэрцы. Дадзеныя тэксты таксама прадугледжваюць, што можна ужываць, калі ёсць час Божага нараджэння, каб падкрэсліць асаблівасць гэтага часу, ці таксама час велікодны, бо старэйшыя дзеці ці таксама моладзь ужо разумеюць. І таксама уводзіцца ў таямніцу гэтага літургічнага часу. Структура малітвы яна захоўваецца, хаця з'яўляюцца таксама новыя элементы, якія дазваляюць, каб гэта мова дзіцяці дасягнула сэрца. Таксама і розуму, каб сапраўды лягчэй зразумець. Зразумець што? Тое, што наш удзел у святой імшы гэта менавіта эўхарыстыя, з грэцкай мовы падзяка. Мы прыйшлі на святую імшу, каб дзякаваць Пану Богу. Гаворыцца розныя справы, якія Бог нам робіць, падкрэсліваецца іх, узгадваецца, што гэта менавіта Божыя справы. І тая дабрыня, яна, крыніцай якой з'яўляецца Бог, трэба яе заўважыць і падзякаваць Пану Богу. І найбольшую ўдзячнасць можа выказваць чалавек тады, калі прынімае Езуса Хрыста. Гэта нашая любоў, але таксама нашая ўдзячнасць за справу не толькі стварэння, але таксама збаўлення, за тое, што Езус Хрыстус аддаў сваё жыццё і з мёртвых паўстаў. Мы выказваем ўдзячнасць праз тое, што прынімаем ягонае свяцейшае цела. Гэта таксама для дзяцей, для моладзі тыя тэксты, которые можна выкарыстоўваць. Столькі слоў ці зместу сённяшняй катэхезы сапраўды вельмі прыгожыя тэксты і таксама вельмі прыгожы жэст любові, клопату касцёла да наймалодшых удзельнікаў святой літургіі. За гэта трэба дзякаваць тым, хто меў такое натхненне. І, напэўна, запрашаю, заахвочваю, каб карыстаць з гэтых тэкстаў і прыбліжаць тых наймалодшых удзельнікаў да гэтай вялікай таямніцы, менавіта той дарогай, якую дае нам касцёл. Вельмі сардэчна дзякую вам за ўвагу. Добрага і спакойнага вечару жадаю. З Богам.
хлеб і віно. Катэхеза ксяндза Андрэя Лысага пра святую імшу.